ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, на Евхаристию неділю, День Ангельський. Прийди Дух Святий і обнови обличчя нашей земли. Этим девизом, этими словами натхненные, переживаем весь месяц веросень, захоженные словами наших пасторов, до соборной молитвы. Чтобы Дух Святый, кого мы призывали в этой секвенции, в этом спеве, проходил и переменял. Проходим сегодня до Божьего алтаря. Хочу сказать на Божьем алтарі подяку за минулий тиждень. Але саме напевно, що те, що у серце маємо, що те, що переживаємо, нашу стомленість, може непокой, що те, що справді важне для нас. І просим, як ми даємо, Дух Святий очищав, переменяв і наповняв своїми святими дарами. На початку этой святой мши, стоявши в правде перед Богом, сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
Świętej Wrzucy w intencji męczeskiej dali z nagody Dnia Narodzenia. Дякуючи Пану Богу разом з його і близьким дар життя, що отримали Божі дари на протягу тих років. І слава просячи Божого благословення, піклювання Божої, потребує дару Духа Святого у зростанні і мацаванні віри. Łaskaw Ojcze, Ty pro Syna Twojego odkupił nas i uczynił swoimi usynowanymi dziećmi. За Ojcowską dobrynою brań prosi na всіх, хто вірить у Христа. Є дари їх справдної свободи і вічної спадщина. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і младать у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги пророка Езекииля. Так каже Пан: «Сыне человече, я поставил тебе вратовником дому Израиля, и ты будешь слухать слово з устов моих, и будешь предостерегать их от моего имя. Коли я скажу безбожнику: безбожник, ты помрешь, а ты ничего не будешь говорить, как остерегши безбожника от дороги его, то он помре у несправедливости своей. Але ты будешь отказывать за ягоную кров. Коли ты остережешь безбожника от дороги его, как отвернулся от ее, и он не отвернется от дороги своей, то он помре у несправедливости своей, а ты урод. Послухали сьогодні ягоний голос, не робите жорсткими серце ваше, як у Мерибе, як у день на пустыне Массы, где не спокушали найцы ваши, ви пробовали мене, хоть любові, бо той, хто любить ближнього, виконав закон. Тому що заповіді: не чужоложь, не забивай, не кради, не пожидай, да всі інші вміщаються в одним наказі. Люби ближнього твоего, як самого себе. Любов не чинить ближнему зла, любов есть виконанням закону. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог у Христе поєднав з собою світ, даючи нам слово
z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. У той час Jezus сказав своим учням: «Коли згрішить супроть тебе брат твой, пойди и докори его сам на сам. Коли послухается тебе, то ты сдобыл брата своего. Коли ж не послухается, возьми с собой еще одного чи двух, каб устами двух чи трех свидков подтвердилось всякое слово. Коли ж не послухается их, скажи Костелу. А коли Костела не послухается, то нехай он будет для тебе як язычник и мытник. Саправды кажу вам, что вы свяжете на земле, то и будет связано в небе. И что развяжете на земле, то и будет развязано в небе. Саправды так само кажу вам, коли двое из вас на земле згодно просили к некой речи, то станется им от Отца моего, які в небесах. Бо де двоє чи троє собралися у ім'я Моє, там я єсть серед їх. Это слово Пана. Сегодня мое послание księdza митрополита Tadeusza Kondrasiewicza на новый формационный катехетичный год. Здесь оно завершилось, а зараз сносится. Йось. Вучить Божій правді. Глубоко уважаемые святары, консекрованные особы, світські катехети, брати і сестри. Мета життя чоловіка заключається у тим, щоб досягнути вічного щастя. Для этого мы повинны жить згодно с Божьим законом и прославлять Бога в Святой Троице, для якої все походить і для якої все накеровується. Тому новий катехетичний год, як і кожну іншу справу, нам, християнам, належить розпочати у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Перед нами час навчання і формації як молодого покоління, так і дорослих. Головным заданием Костела была ёсць и будет евангелизация. Это задание вынікае з посланніцтва Езуса, якое апостолы атрымалі перед яго ў небаўшэсце. «Идите и навучайте все народы». Божий закон нязменны, однако зменяются часы и их выклики. Менавіта таму святы Ян Павел II у жыцці Касцёла ўвёў новы тэрмін – новая евангелізація. Яна павінна ўлічваць абставіны, у якіх праводзіцца абвяшчэнне веры і выкарыстоўваць новыя магчымасці для большай яго эфектыўнасці. Таму павінны змяняцца і метады евангелізацыі, аднак з захаваннем традыцыйных, якія паспяхова прайшлі выпрабаванне часам. Трэба вучыць людзей пра неабходнасць жыцця паводле Божага закону, а не толькі захаванне хрысціянскіх звычаяў, як, напрыклад, благословенне вербаў, пасхальнай ежы, крэйды, пасыпанне галоваў попелам на пачатку Вялікага посту і гэтак далей. У наш час вялікай праблемай становіцца жыццё паводле Божага закону,
які знаходзяцца ў Божым Слове. На жаль, вельмі часта мы становімся выключна яго слухачамі, якія падманваюць сябе саміх, бо не жывуць паводле яго. Сутнасным элементам катэхізацыі павінна стаць фармаванне сэрцаў людзей, асабліва маладых, паводле прынцыпаў Евангелія, так каб яны не толькі іх ведалі, але і жылі згодна з імі. Пры гэтым вельмі добра памятаць словы святого апостола Якуба, што вера без учынкаў мёртвая. Сучасны свет патрабуе не толькі людзей, якія добра ведаюць Евангелие, але перадусім яго сведкаў. 30 гадоў таму пры парафіях у Беларусі распачалі сваю дзейнасць нядзельныя школы, якія да сённяшняга дня з'яўляюцца адзінай магчымасцю рэгулярнай катэхізацыі дзяцей у нашай краіне. За гэты час яны знайшлі сваё месца ў свядомасці дзяцей, моладзі, бацькоў, цётароў і катэхетаў. У іх ствараецца клімат сустрэчы з прысутным у касцёле жывым Хрыстом праз вывучэнне гісторыі збаўлення, Божае Слова, сакраментальнае жыццё і служэнне бліжнім. Сучасная матэрыялістычная і спажывецкая цывілізацыя з'яўляецца сур'ёзным выклікам для касцёла. Яна ставіць шмат пытанняў адносна спосабу перадачы веры. Адказаць на іх зможа касцёл як супольнасць, бо не толькі святары, кансакраваныя асобы ці катэхеты адказныя за справу выхавання ў веры маладога пакалення, але ўвесь Божы народ. Вядучая роля належыць бацькам як першым настаўнікам веры для сваіх дзяцей, іх першым выхаваўцам і сведкам Евангелія. Бацькі і хросныя падчас хросту дзіцяці абяцалі выхоўваць яго ў хрысціянскай веры. Гэтае абяцанне не можа быць толькі фармальнасцю, яго неабходна выконваць. Я звяртаюся да вас і малюся, каб вы заўсёды заставаліся вернымі евангельскім ідэалам. Вялікае заданне адыгрывае парафія, дзе нараджаецца вера і дзе малады чалавек можа набыць вопыт жыцця ёю праз удзел у Эўхарыстыі, набажэнствах і іншых парафіяльных акцыях. Адна нядзельная школа без актыўнай падтрымкі сем'яў і парафіяльнай супольнасці не зможа паспяхова несці цяжар выхавання ў веры. І тут выяўляецца сутнасная праблема сучаснай мадэлі беларускай катэхізацыі. Вельмі часта людзі думаюць, што ўсё павінен зрабіць касцёл, гэта значыць парафія, святары, сёстры законныя і катэхеты. Разам з тым, нярэдка бацькі хоць і прыводзяць дзяцей на катэхезу, але самі не ў пэўнай меры жывуць праўдай, якую пазнаюць іх дзеці. У выніку мы маем тое, што маем. Пасля першай споведзі камуніі дзеці далёка не заўсёды ходзяць на далейшую катэхізацыю ці прымаюць удзел у набажэнствах. Усё гэта нагадвае старую сістэму для галачкі. Дзіця прыняло першую камунію, пра што нагадваюць здымкі і фільмы, і на гэтым рэлігійная фармацыя завяршаецца. Такая мадэль не працуе і не прыносіць належнага выніку. Старая лацінская прымаўка кажа рэпетыцыю est mater studiorum, паўтарэнне маці вучэння. Бацькі павінны разумець важнасць духоўнага выхавання сваіх дзяцей, больш заахвочваць і матываваць іх працягваць рэлігійную фармацыю. Трэба памятаць як належнай падрыхтоўцы да сакраментаў канфірмацыі і сужэнства. Бацькі павінны таксама быць прыкладам хрысціянскага жыцця для сваіх дзяцей, што вельмі важна для іх рэлігійнага выхавання. Маладым гэта вельмі патрэбна. Яны задаюць пытанні, задаюць іх перадусім бацькам і чакаюць адказу. Адказу не толькі на словах, але і ў канкрэтных жыццёвых справах. Таму маладым людзям у працэсе іх духоўнай фармацыі патрэбныя кіраўнікі ці гіды, як прынята казаць у наш час. Мы нашы маліліся да Бога і праз сутнасць час свабоды з'яўляецца заданнем для касцёла, бацькоў і дзяцей. Дарагія бацькі, сёння касцёл удзячны тым старэйшым людзям, якія 3 дзесяцігоддзі таму звярталіся да святароў з настойлівымі просьбамі арганізаваць нармальную катэхізацыю. Гэта быў выразны знак іх клопату аб рэлігійным выхаванні моладзі. З таго часу мінула цэлае пакаленне. Тыя, каго тады катэхізавалі, сёння самі прыводзяць сваіх дзяцей на заняткі па рэлігіі.
Запал продкаў не павінен прапасці. Гарманічнае супрацоўніцтва сям'і, парафіі і нядзельнай школы дасць станоўчы плён у фармацыі маладога пакалення, у духу моцнай веры і яе сведчання. У сучасным свеце нялёгка стварыць адпаведныя умовы для хрысціянскага выхавання дзяцей. Гледзячы на гэта, бацькі павінны рабіць усё магчымае, каб Бог быў прысутны ў іх сем'ях. Таму неабходна памятаць пра супольную штодзённую малітву і ўдзел у нядзельнай і святочнай святой імшы. Бацькі, вы з'яўляецеся першымі настаўнікамі малітвы і хрысціянскіх цнотаў для сваіх дзяцей. І ніхто не можа вас у гэтым замяніць. Захоўвайце рэлігійныя звычаі і працягвайце хрысціянскія традыцыі. Вучыце дзяцей пашане да кожнага чалавека. Вашым галоўным заданнем павінна быць выхаванне маладога пакалення ў еднасці з Хрыстом і Касцёлам. Толькі так вы захаваеце вернасць вашаму бацькоўскаму пакліканню і духоўным патрэбам сваіх дзяцей. Дарагая моладзь, я звяртаюся да вас і малюся, каб вы заўсёды заставаліся вернымі евангельскім ідэалам. Няхай удзел у катэхезе і рэлігійнай фармацыі дапаможа вам узрастаць да паўнаты хрысціянства паводле ўзору дасканалага чалавека, якім ёсць Езус Хрыстус. Захочваю вас таксама дапамагаць катэхетам у арганізацыі правядзенні розных касцёльных мерапрыемстваў. Дарагія дзеці, вы з'яўляецеся адзін самым галоўным, самым каштоўным скарбам для вашых бацькоў. Старайцеся сваімі добрымі паводзінамі, добрай вучобай у школе і на занятках катэхезы вносіць ім радасць. Яны з вялікай ахвярнасцю клапоцяцца пра ваш дабрабыт, інтэлектуальнае, духоўнае, культурнае і фізічнае выхаванне. Аддзячце ім за іх клопат сваёй малітвай, лагоднасцю, паслухмянасцю, стараннем як мага лепш вучыцца, набываць веды, любіць кожнага чалавека, ніколі не крыўдзіць слабейшых. Пры гэтым памятайце, што добры Бог вас любіць і хоча з вамі ісці ў школу, на заняткі катэхезы і суправаджаць праз усё жыццё. Дарагія катэхеты, нягледзячы на складанасці ў духоўным і чалавечым выхаванні маладога пакалення, які нясе сучасная секулярная культура, вы пакліканы да вельмі адказнай і незаменнай місіі быць фарматарамі нашай будучыні. Няхай вамі кіруе любоў да маладога пакалення і пашана да хрысціянскіх традыцый нашага народа. Дзякуючы вам за ваше ахвярнае служэнне Касцёлу, захочваю памятаць пра неабходнасць павышэння педагагічнай кваліфікацыі, каб быць настаўнікамі веры ў адпаведнасці з выклікамі часу і яе сапраўднымі сведкамі. Дабро маладога пакалення няхай будзе клопатам вашага жыцця і служэння. Асабліва дзякую тым, хто імгненна адказаў на просьбу падрыхтаваць цыкл катэхез падчас пандэміі каранавірусу. Дзякуючы практычнай рэалізацыі гэтай ініцыятывы, дзеці маглі дыстанцыйна працягнуць працэс катэхізацыі ў мінулым катэхетычным годзе. Дарагія браты і сёстры, перад намі новы катэхетычны год, які мы распачынаем у юбілейны год стагоддзя з дня нараджэння святога Яна Паўла II, вялікага катэхета і выхаваўцы моладзі. Перад сваёй смерцю 2 красавіка 2005 года, даведаўшыся, што моладзь прыйшла на плошчу святога Пятра ў Рыме, і ён сказаў: «Я вас шукаў, цяпер вы прыйшлі да мяне». Сапраўды, вялікі папа шукаў моладзь падчас сусветных дзён моладзі, аўдыенцый і шматлікіх сустрэч. Ён казаў, што моладзь – гэта будучыня Касцёла і свету. Ад таго, якой яна будзе, залежыць, якім будзе Касцёл і свет. Няхай гэтая думка суправаджае вас усіх – святароў, кансакраваных асобаў, катэхетаў, бацькоў, моладзь і дзяцей у новым катэхетычным годзе. З мэтай вучыць маладое пакаленне зменнай Божай праўдзе, каб сваё жыццё будавалі назаўсёды актуальных прынцыпах Евангелія.
Давяючи всіх вас опецы Марыі, столицы мудрости, на гэты шлях ад усяго сэрца благословляю во імя Отца и Сына и Духа Святого. Арцебіскуп Тадеуш Андрусевич, митрополит Минско-Могилевский, подписал 3 вересня 2020 года у Белостоку. Вызнаем нашу веру. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, походе Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. З вірою, славившую моц Єсуса Христа, вознесем през Его заступництво до Бога Отца супольные молитвы. Молимся за святый костел, как змагаючися з грехом, он керовался Христовой любовью до грешников. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто не принимает учение Христа и прославление Его, и расследуя Его вызнавцев, как они зразумели бессенсовной святой борьбы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, которые находятся в конфликте со своим сумлением, как они познали прихожесть життя в єдності з Богом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех, кто порушает шестую заповедь, как они зразумели, что принижать годность своего тела, якое является святыней Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как мы научились пробачать нашим ближним их провины так, как Бог пробачает нам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся дар Божого благословения, родных ласк, опеки Матери Божией на Дарьи Манчинской з нагоди дня народження. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за митрополита Тадеуша, потребне Боже ласки для його, так само дар вертання на радію. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты пробачаешь нам наши грехи, выслухай наши просьбы и учини, как все, за кого мы молимся, отримали Твое пробачение и любовь. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 201. Дай силы, дай знамение,
браты и сестры, как мою и вашу оферу, принял Бог Отец Всемогутное. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Божа крыница соправдной побожности и супокойной, дай просим, как в эту ахвяру, мы належно ушановали Твою веру, и просто делом Христы з'єднали наши души у веры. Праз Христа, Пана нашего. З вами І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у паскальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу сонца и до заходу складаў імені Твоему чистую ахвяру. Таму у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти муцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашего Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i padzaku Tobie składaючи, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie
nie wspominaючи збавчу муку Твоєго Сина, так само Його цудовне воскресіння в небошесті, так чекаючи от Бога прийстя, дякую складаємо Тобі ту живую świętą Jachwiarę. Встань просим на дар Твоего Костела и прими его как ахвяру, кой Ты пожелал быть милостивым. Дозволь, как мы, взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, целебным телом и одним Духом во Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, надежно Святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Иобранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, нашими заступниками, святым Яном, святым Максимилианом, святым Янополом, другими усими святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвяра нашего поєднання принесе всему свету спокой и избавление. Пусть ласкаво насылаешь веру и любовью Костел Твой, и теперь гребуя на земле, слугой Твоим, Папом нашим Францишком, Бископом нашим Тадеушем, с усими бископами, всем духовенством и всем народом Тобой откупленным. Будь милостивы до просьбу в этой семье, какая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво звернай с собою усих прощенных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласке Твоей отошел из этого света. Милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподіваємося быть, как разом с ними и завсёды радоваться Твоей хвале. Раз Христа нашего Пана, раз якого добраєш свет, всякими добротами. Раз Христа с Христом и во Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутний, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разуси веки вечные. Мы отримали Духа Святого, який нас учинив дітьми Божими. Тому осміливаємося казати. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху, и захованы до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єзуса Христа. Было Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, дарить его спокойную едность, и живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Спокой Пане, хай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнім знак спокою. Смилуйся над нами,
Boś той, kto бере на себе грехи świetu, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Амінь. Я не вартий, как Ты увайшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Jak лань прагне воды с потоку, так душа моя прагне Тебе, Боже. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Спев номер 27. Створитель,
Всемогутный Боже, Ты нас живешь и узмацняешь Своим словом найсвятейшим сакраментом. Ученикам мы годно приймаючи эти святые дары Твоего Сына, могли стать удельниками Его життя вічного, які живе и владаешь на веки вечные. Дорогие, дякуючи за соборную молитву, за ту Евхаристию недельную, яку разом пережили ми. Так само дякую тим, хто прибирав нашу капицю минулі тижні, за хрест поданий, так само за хверну будову костюла, за продукти, якими ділиться, народними, садовини, за все добро, нехай добрий Бог узнагородить своєю ласки. На tym tygodniu liturgii my odznaczamy 8 września wtorek święto narodzenia Świętejszej Panny Maryi i 12 września w sobotę sławimy Świętejsze imię Maryi. Nagадуjem, że zmienił się skład nabożeństwa. Siadaje msza w niedzielę 9, 10:30, 12, 13:30 i 18, w sobotę 8 i 19, w budnie dni 8 i 19. Rozpoczął się nowy katechetyczny rok. My wysłuchali tak samo posłanie księdza metropolita i zapraszamy, kto jeszcze tego może nie uczynił z różnych przyczyn, poznający z rozkładem katechezy na nowy rok. I on wywieszony troszkę biało, to są na naszym sajcie jan.by, maszyna, to myślę, że trzeba zapisać na katechezu. Prosimy, больше, я думаю, питання вже на тижні було вирішено. Справді дякую за те, що тут зверталися, питалися, і ще ті проблемні моменти, які повставали, то вони, принаймні, з того, що в небі там були вже вирішені, позитивно. Коли ще є якісь моменти, то просимо не закладати, але вже тепер звернутися до сестер, до нас, щоб ми то ще разом десь там знайшли вихід з ситуації. І просимо так само в тих групах, у вайбері, в катехетичних групах, хто ще там не казав відказати, коли тишина, тоді не зрозуміло, ці просто хтось не прочитав, чи номер телефону змінився, чи ще з різних причин, чому та тишина. Тому просимо ту комунікацію, як ми вже від початку добре стартували з катехези і так само з іншими формаційними групами нашої парафії. Zapraszają tak samo, jeszcze można zapisać kandydatów na liturgiczne służby altara. Chłopcy, przykładna 3 klasa, to chciałby służyć w altary, uczyć się służyć w altary. Zapraszają. Tak samo nasz parafialny chór. Chór zapraszają. I wszystkie inne tak samo chory, dziecięcze, podlietkowe, młodzieży. Na служение мы открываем свое покликание, и это вельми добро, когда уже от молодого возрасту хочем служить. Зацікавлених можна ще записатися до католицьких скаутів, скауток, до навчання в Божих коровах. Эта формация уже так само будет розпочинатися, уже будет старт в этом месяце, и потом тут уже научиться не можно, можно только на початку. A w potrzebie formacji, no to думаю, i w posłaniu było wiele wyraźnie wskazane i nikt z nas tych przysutnych nie sumniewaється. Сьогоднішнє збори в каравані podczas liturgii буде призначено на потреби вищої духовної семінарії. Кожного второк у каплиці відбувається набожество про заступницю святого Антонія Падуанського, кожну середу запрошуємо на набожество та святого Юзефа. Всім юбілятам, іменинникам надходящого тижня, серед їх Даші, за якою ми молилися, завтра відзначають 12-ліття з дня народження, складаємо найліпші пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, в ваших сім'ях та самих шматликих Божих ласкав. Триваємо в молитві за Білорусь, за наш народ, кожен день
18 годині набоженства, операційне, операція Святейшого Сакраменту, так само можливість сповіді, захочуємо, акцентуємо ту саму справу, як будь стане свячення ласки, дорослі, діти, молодь. Кожен день є можливість до сповіді приступити, саме вже раніця вічна мша, вечором о 19 годині, потім після ружа, після мши, завжди кожного дня виходимо на молитву під наш криш, на молитву ружанцовую, Святым Михаилом Архангелом. Запрошаємо, помимо того, що тепер такий час може і вже дітей, треба різні гуртки, школи, садики возити, але як прикладати намагання, як бути, може, то есть сім'ї, на tej супольnej молитве ми разом тривали, що Ісус Євангелії нам дає ту надію, бо каже, що двоє або троє з вас згодно збираються і просять о мені, щоб там я і щирот, і їх буде дадено вам. Але потрібно нам разом тривати і випрошувати потрібні дари Духа Святого і те відновлення нашого народу, нашої землі. Прийміть дар Божого слава. Pan z wami. Niechaj was благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком. Святый Архангеле Михайле, Молися за нас. Спів номер 13.